Стартавала прыёмная кампанія ў вышэйшай навучальнай установы Беларусі. Свае дзверы ў 9 гадзін адчынілі і ВНУ прынёмання. Прыём дакументаў на бюджэтную форму навучальных устаноў першай ступені вышэйшай адукацыі працягнуцца па 17 ліпеня. Мы хацім паздравіць вас, што вы делаеце разумны, асознанны выбар сваёй прафесіі. Вы сегодня на факультете экономики управления получите знания не только в области экономики, но с учетом нового формата цифровой экономики. И я хочу, чтобы пребывание в стенах Купаловского университета принесло вам созидание, карьерный рост. И, конечно, вы приобрели новых друзей в нашей дружной купаловской семье. Так урачыста віталі сваіх першых абітурыентаў у Купалаўскім універсітэце. Да слова, у гэтай ВНУ нямала новаўвядзенняў. Да прыкладу, сёлета тут абвешчаны набор на спецыяльнасць камп'ютарная фізіка дзённай формы і транспартная лагістыка завочнай скарочанай формы навучання. Тое, што тычыцца ўсіх ВНУ Беларусі і ў прыватнасці Гродзеншчыны, гэта павышаны парог балаў ПЦТ пры залічэнні. Гродненский государственный университет имени Янки Купалы не просто не уменьшил, а даже увеличил набор на первые курсы. Это очень большое доверие со стороны Министерства образования, доверие нашему университету. Мы сохранили цифры приема на бюджетную форму получения образования на уровне прошлого года, и на 73 места у нас увеличен набор на IT-специальности.